Камп'ютар, адукацыя, інтэрнэт. Інтэрактыўная стужка часу Ізабелін. Ад мінулага да сучаснасці. Дзяржаўная ўстанова адукацыі Ізабелінскі навучальна-педагагічны комплекс, дзіцячы сад, сярэдняя школа. Гродзенская вобласць, Ваўкавыскі раён, вёска Ізабелін. Аўтары. Паўтарак Александра Михайловна, педагог-арганізатар, Луговіч Уладзімір Іосіфавіч, настаўнік гісторыі. Актуальнасць праекта. Веданне гісторыі роднага краю – гэта не проста пытанне адукаванасці. Кожны сумленны грамадзянін павінен арыентавацца ў падзеях мінулага і сучаснага сваёй малой радзімы. Любоў да радзімы пачынаецца з вывучэння роднага краю, без ведання гісторыі свайго народа, мясцін, дзе ты нарадзіўся, лёсу людзей, якія зямлю гэтую праслаўлялі, немагчыма пранікнуцца павагай і любоўю да сваёй бацькаўшчыны. Лёс Ізабеліна вельмі багаты і цікавы, мае даўнюю гісторыю. Тут у свой час пражывалі і немцы, і яўрэі, і палякі, якія ўнеслі свой уклад у развіццё вёскі. Сведкамі гэтага з'яўляюцца 3 храмы ў цэнтры вёскі: сінагога, праваслаўная царква і каталіцкі касцёл, які раней быў кальвінісцкім зборам. На цяперашні час дзейнічаюць царква і касцёл. У 19 стагоддзі Ізабелін з'яўляўся цэнтрам мануфактурнай вытворчасці. Тут існавалі суконная, гарбарная і капялюшная мануфактуры. Менавіта дзякуючы сваёй гісторыі, Ізабелін з'яўляецца каштоўным аб'ектам для вывучэння мінулага. Мэта – развіваць навучэнцаў сацыяльную і творчую актыўнасць, грамадзянскую пазіцыю, пачуццё павагі і гордасці да сваёй малой радзімы праз выкарыстанне камп'ютарных тэхналогій. Задачы – пашырыць кругагляд, веды школьніка аб гістарычным мінулым Ізабеліну, яго славутасці і помнікаў. Садзейнічаць выхаванню пачуцця патрыятызму і павагі да свайго народа, адказнасці за захаванне гістарычнай спадчыны. Фарміраваць уменне вывучаць гісторыю з дапамогай камп'ютарных сродкаў у сеткі інтэрнэт. Добрый день, уважаемые сябры. Сёння я хочу прадэманстраваць вам, як працуе інтэрактыўная стужка часу. Па-першае, нам спатрабуецца ссылка, размешчаная ў дакуменце. Потым мы пераходзім да сеткі інтэрнэт, вставляем ссылку і праходзім на нашу стужку часу. Наша стужка часу адлюстроўвае гісторыю вёскі Ізабелін. У нас ёсць канкрэтныя даты. Калі мы націскаем на адну з іх, напрыклад, нараджэнне Ізабелы Флемінг, тут мы бачым яе партрэт і ссылку. Калі мы націскаем, мы бачым відэа пра жыццё Ізабелы Чартарыйскай на платформе YouTube. Акрамя ссылак на YouTube, мы можам націснуць і пабачыць ссылку, напрыклад, на сайт. Наступнае, што нас цікавіць, гэта, напрыклад, жыццё вёскі ў цяперашні час. Тут у нас сразу адкрываецца відэа. Таксама тут маюцца ссылкі на сайт нашай школы. Напрыклад, на даце новы будынак школы мы можам адчыніць фотакарткі з мінулага і прагледзець іх. На ўсёй стужцы ёсць падзеі разных каляроў. Гэта зялёны, жоўты, ружовы і чырвоны. Таксама блакітны. Блакітнае у нас першае упамінанне аб жыцці вёскі. Зялёнае – гэта проста гістарычныя падзеі. Перайменаванне вёскі з Петухова на Ізабелін, нараджэнне Ізабелы Флемінг, або, напрыклад, утварэнне калгасу, узнікненне мануфактур вёсцы. Далей, жоўтыя – гэта гістарычныя падзеі, звязаныя з рэлігійнымі адбыццямі. Напрыклад, заснаванне касцёла, перадача будынка касцёла католікам, або заснаванне яўрэйскай сінагогі. Ружовыя падзеі звязаны з адукацыяй у нашай вёсцы. Гэта першае вучылішча, народнае вучылішча, з'яўленне школы, утварэнне сярэдняй школы, новы будынак. А ёсць яшчэ чырвоныя падзеі. Гэта тое, што звязана з Вялікай Айчыннай вайной. Ад пачатку вайны, увага, усе гэтыя падзеі размешчаны знізу стужкі часу, каб выдзеліць іх. Гэта таксама вызваленне ад немцаў, адкрыццё абеліску, помніку і камню помніку. Такім чынам, уся інфармацыя на стужцы структуравана, каб было прасцей арыентавацца ў ёю.